У нас ёсць вось такі жывы плод. Это пузыреплодник. Жонка высадзіла. Вось. За колькі гадоў, зайка, ну выросла? Два, тры? Тры. За 3 гады вось такія, карацей, з галіначкі павырасталі кусты. Ну, вядома, іх трэба падразаць. Толькі з аднаго боку. І вось зараз Каця тут, каб прыхаваць нашу сметніцу, высаджвае, значит, падрэзала гэтыя карані, гэтыя парасткі, падразала, нібыта ўсё па навуцы, і будзе садзіць. Люся! Аля! Она думае, што тут краты. Там чарвяк быў. Дзе ён? Так. О! Галоўнае, каб чарвячкі былі. Нехта казаў, што тады лепш растуць. Нешта іх крыху пахіліла, можа быць, потым паўторкваем палачкі і прывяжам да іх. Потому что они разные поэтому. Не, ну каб стаялі ўжо, каб ветрам іх не хістала, тому што ж вятры бываюць ого-го. Відэа да і пасля не будзе, таму што прыходзьце праз 3 гады, паглядзім, што з гэтага вырасце. Ну, мінімум вясной убачым, адваляцца яны ці не.